Прывітанне, прывітанне ўсім. Тэлеканал Беларусь 3 шчыра сустракае і гасціна вітае ўсіх, для каго спатканне з добрай песняй, радасць і задавальненне. Сябры, вы не памыліліся адрасам. У эфіры нацыянальны хіт-парад. Я, Вольга Сацюк, без прамаруджванняў распачынаю чарговую сустрэчу беламеламанаў. Абяцаю, выдатныя мелодыі ў выкананні класных артыстаў зробяць ваш дзень. Ну што, лістапад на зыходзе, снежань на парозе, а гэта значыць хутка Новы год. Падумалі вы. Так, гэта відавочна, але я крыху пра іншае. Завяршэнне той ці іншай пары года ў нашым хіт-парадзе, падвядзенне своеасаблівых вынікаў сезона. Выдатным спевакам, якія прыносілі, стваралі настрой, дарылі станоўчыя эмоцыі, мы кажам вялікі дзякуй. Сябры, вы маеце магчымасць захапляцца любімымі мелодыямі, слухаць іх бясконца на нашай своеасаблівай дошцы гонару, размешчанай у афіцыйнай групе нацыянальнага хіт-парада УКантакце. Давайте зараз яшчэ раз паслухаем тых, хто трапіў у спіс лепшых і атрымаў права быць увекавечаным на дошцы гонару. Неверагодны поспех на працягу доўгага часу мела Жанна Піваварова. Па-заліхвацку з запалам апела сітуацыю, калі гаспадынька да сустрэчы гасцей вельмі рыхтавалася, а госцейкам нешта не даспадобы прыйшлося. Ну, я так скажу, усім дагадзіць складана. Галоўнае, Жанна дагадзіла сваім удзячным паклоннікам, якія, не сумнявайся, з задавальненнем зараз паслухаюць добрую песню. Ой, чаго вы да мае госці не п'яце, не ясце? Ой, чаго вы да мае госці ўсе хмураненька сядзіце? Ой, калі хлеба не пуховы, то я выпалаю. Ой, калі можа наролены, то я выкараю. Сталы мае пазасціланыя, госці мае любезаныя, пазажываныя. Сталы мае пазасціланыя, госці мае любезаныя, пазажываныя. Зайздросную прыхільнасць музычна адоранай публікі на працягу доўгага часу і Тэа зведаў. Ну, тут без каментарыяў. На тое ён і зорка, каб зяць. Зяй, Тэа, зяй і спявай. Ехалі казакі вузкай даліною, там сустрэлі дзяўчыначку з русаю касою. Каса ўецца да пояса, ўецца за плячамі. Паехалі, дзяўчыначка, з намі казакамі. Паехалі, дзяўчыначка, з намі казакамі. Поехали, дзяўчыначка, поехали, дзяўчыначка, поехали, дзяўчыначка, поехали з намі. Чароўная Вера Малькевіч упрыгожанне многіх хіт-парадных эфіраў. У народную песню маладая артыстка ўклала ўсю душу, а гэта не маглі не заўважыць, не адчуць прыхільнікі таленавітай дзяўчыны. Малайчына, Вера, на дошцы гонару ты на пачэсным месцы. Посеяли барыни грачуху, Пахваліцца пастаянствам фанатаў з поўным правам можа Саша Нэма. Вельмі прыгожая, шчымлівая народная песня ў сучаснай апрацоўцы на так званай пляшуцкай мове ў выкананні Сашы атрымала другое жыццё. І за гэта вялікі дзякуй усім да добрай справы датычным. Доби та доба нахилився, дівчино, цей сон приснився. Дівчино, цей сон приснився. До дуба нахилився, дівчина, цей сон приснився. Дуб до дуба нахилився, дівчино, цей сон приснився. Ой, приснився сон дивненький, що приїхав і миленький, що приїхав і миленький. Не той козак, що за садом, а той козак, що в саду. Не той козак, що две любить, а той козак, що одно. Ганне Благавай таксама ўдалося стрэліць у самы яблычак, у душы слухачоў. Апетая ёй гісторыя не пакідала раўнадушнымі меламанаў. Усім, хто галасаваў за Ганну, я вось што хачу сказаць. Сябры, у вас вялікае добрае сэрца і выдатны густ. Слухайце і наталяйцеся. По багатую сестру три послы посылали, три послы посылали. Як багатую сестру сярод поля сустракалі, сярод поля сустракалі. А мяне худобачку, а мяне бяздольную праз людзей наказалі. А мяне худобачку, а мяне бяздольную праз людзей наказалі. Праз людзей наказалі. Віртуознае музычнае абуркаванне таленавітага дуэта ў складзе Галіны Грамовіч і Юзары не магло не быць адзначаным прыхільнікамі добрай песні. У нашым хіт-парадзе добрае і якаснае не застаецца незаўважаным, а дрэннага ў нас нет. І быць не можа. Давайте яшчэ раз наталімся выканальніцкім майстэрствам вышэйшага гатунку. У зялёным лузе на шокавай траве ходили, гуляли пара голубей. Ходили, гуляли пара голубей. Адкуль налетел охотник полей, разбил, разлучил пару голубей. Разбил, разлучил пару голубей. Ой, ходили пара голубей. Яшчэ адна наша зорка Ганна Шаркунова. Усялякае здаралася падчас шэсця спявачкі па хіт-парадных хвалях. То на даволі высокія прыступкі лёс узносіў, то зусім невытлумачальна ў вельмі небяспечнае становішча заганяў. Але ўстояла вярбічанька, вытрымала неверагодныя парывы вятроў. Пераканаемся ў гэтым зараз жа. Раз, два, три. Белая хваля з-пад вясла, як мы кахаліся, да не пабраліся, дарожка дзёрнам зарасла. Як мы кахаліся, да не пабраліся, дарожка дзёрнам зарасла. Голас мілага, нездрадлівага, нежна клікаў мяне ўдаль, звінеў за хатаю, травою мятаю, падараваў журбу і жаль. Звінеў за хатаю, травою мятаю, падараваў журбу і жаль. У адзін цудоўны дзень з'явіліся ў хіт-парадным доме двое – ён і яна. З'явіліся і запалілі так, што ўпусціць іх з поля зроку і поля слыху вы, шаноўныя сябры, не пажадалі. За што вам вялікі дзякуй на дошцы гонару Вольга Сацюк і Кірыл Ермакоў. Пад ласою вода, там дзяўчына воду брала, чарнабрыва малада. Дзеўка воду бярэ, хлопец каня вядзе, дай пытае ў дзяўчынанькі, сколь дарожка вядзе. Ой, у лузе лаза, лаза. Там дзяўчына воду брала. Ой, у лузе лаза, лаза. Там дзяўчына воду брала. Апладзіруем яшчэ адной хіт-параднай любіміцы. Амаль усю восень кожны эфір яна была з намі і прыносіла спевамі сваімі ні з чым непараўнальнае задавальненне. Ну, народ, гэта ж такую класную песню прыдумаў. Ну, Зінаіда, гэта ж трэба было так бліскуча і цікава яе выканаць. Брава! Раз, два, три, чатыры. Пачынаю фурорыць. Ручкі вышэй, шаноўныя, паехалі, больш жыцця! Пайшла дзяўчына зеліка рваці, стала з расою сабе гукаці, стала з расою сабе гукаці. Ой, што там людцы, ой, што там хочуць, мяне бедную дзеўку замуж валочуць, мяне бедную дзеўку замуж валочуць. Ой, там на ганку, там на муранку, куе зязюля без перастанку. Ой, там на ганку, там на муранку, куе зязюля без перастанку. Спявак, перасягнуць поспех якога бягучая восенню нікому не ўдавалася. Артыст, з'яўлення якога ў нашым эфіры вы, сябры, чакалі з нецярпеннем. Як думаеце, пра каго гэта я? Ну, вядома ж, пра яго, пра Дмітрыя Нікіціна. Абсалютна законна Дмітрый трапляе на хіт-парадную дошку гонару. За белым бярэзнічкам маладзіца жыта жала, маладзіца жыта жала, у разору дзіця клала, маладзіца жыта жала, у разору дзіця клала. Прыйшла к ёй мядзведзіца, маладзіцы памагаці, каб дзяціну калыхаці, памагаці калыхаці. береза, иди ты в Дуброваньку, иди ты в Дуброваньку, возьми у батьки корованьку, иди ты в Дуброваньку, возьми у батьки корованьку. Ну вось, дошка гонару нацыянальнага хіт-парада папоўнілася найлепшымі беларускімі выканаўцамі народных песень у сучасных апрацоўках. Новыя імёны з'явяцца на ёй па выніках ужо зімовага глядацкага галасавання. Сябры, заклікаю вас быць актыўнымі і пазітыўнымі. Паколькі 10 музычных нумароў, верагодна, на пэўны час сталі эфірнай гісторыяй, я прадстаўляю вам 15 песень, за якія вы зможаце галасаваць пасля сённяшняга эфіру. Па выніках вашага галасавання 10 з іх увойдуць у наш асноўны спіс, а пяцёрцы, што набярэ найменшую колькасць галасоў, давядзецца саступіць месца новым спевакам і гуртам. Вы па-ранейшаму маеце магчымасць пакідаць свае пажаданні, просьбы, прапановы ў нашай афіцыйнай групе УКантакце. Мы іх абавязкова улічым. Галасаванне ідзе на сайце ў раздзеле «Нацыянальны хіт-парад» з нядзелі па сераду. Ну што, сустракайце, вітайце і, галоўнае, галасуйце за тых, хто зараз прадстане перад вашымі вачамі і паспрабуе скарыць ваше сэрца талентам і харызмай. Распачынае канцэрт Мэри Мун. Прашу любіць і галасаваць. Ой, рада, рада, не пойду домой, тут заночую, журбы не почую, не пойду домой, буду ночевать под белой березой, буду ночевать. Под белой березой буду ночевать. Ой, рада, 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 перепелка, что лето дождала. Ой, рада, рада, наша господыня, что жито пожала. Ой, рада, рада, буду проклинать мужа у дорозе, свекров на порозе, буду проклинать, ды забей божа, мужа пирогами, свекровку блинами, мужа пирогами, свекровку блинами. Ой, рада, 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 перепелка, что лето дождала. Ой, рада, рада, наша господыня, что жито пожала. Анатоль Длуский, ваш выход. Женился старый дед, узел девку 20 лет. Ой да-да, ой да-да. Стали кластись яны спать, а старого не видать. Ой да-да, ой да-да. Отзывается он с печи, я погрею свои плечи. Ой да-да, ой да-да. Погрел плечи, погрел спину, я на вышла на хвилину. Ой да-да, ой да-да. Погрел плечи, погрел спину, яна выйшла на хвіліну. Ой да-да, ой да-да. Ой, бяда, бяда, калі жонка малада, на печы стары сядзі, на малодак не глядзі. Ой, бяда, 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 калі жонка малада, на печы стары сядзі, на малодак не глядзі. Толькі дзверы адчыніла, там чакае ўжо Даніла. Ой да-да, ой да-да. Цалаваліся на ганку, дзед на печы спаў да ранку. Ой да-да, ой да-да. Вось дзядулі вам урок, каб не бралі вы дзявок. Ой да-да, ой да-да. А бярыце па плячы, каб сядзела на печы. Ой да-да, ой да-да. А бярыце па плячы, каб сядзела на печы. Ой да-да, ой да-да. Ой, бяда, бяда, калі жонка малада, на печы стары сядзі, на малодак не глядзі. Ой, бяда, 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 калі жонка малада, на печы стары сядзі, на малодак не глядзі. Сустракаем і вітаем Андрэя Коласава. А на гары дробны дожджык, а ў даліначцы туман. Мяне дзеўкі тут не любяць, перадамся ў чужы край. Мая мілка ручкі ломіць і упала пад коня. Ой, не падай, моя милка, не разжалишь ты меня. А на гары дробны дожджык, а ў даліначцы туман. Мяне дзеўкі тут не любяць, перадамся ў чужы край. А на гары дробны дожджык, а ў даліначцы туман. Мяне дзеўкі тут не любяць, перадамся ў чужы край. Перадамся ў ту старонку, дзе красавица моя. Надел шапку на голову, сам сажуся на коня. Моя милка ручки ломить и упала под коня. Ой, не падай, моя милка, не разжалишь ты меня. А ў даліначцы туман. Мяне дзеўкі тут не любяць, перадамся ў чужы край. А на гары дробны дожджык, а ў даліначцы туман. Мяне дзеўкі тут не любяць, перадамся ў чужы край. Сябры, глядзіце, слухайце і наталяйцеся на нашай імправізаванай сцэне Алена Грышанова. Там на поле ёлка распустила зёлка, а хто п'е, хто гуляе, Іванькава жонка. А хто п'е, хто гуляе, Іванькава жонка. Хто п'е, хто гуляе, Вольга Барабаншчыкава, прашу любіць і шанаваць. Хаця чаго прасіць, Вольга нашы пачуцці ў дачыненні да яе ведае, а вось галасаваць за прыгажуню зусім не будзе лішнім. А як ажаніўся, узяў сабе жонку, забыў пра матулю, пра родную старонку. В зялёным садочку сухі дуб развіўся, сухі дуб развіўся, сынок ажаніўся. В зялёным садочку сухі дуб развіўся, сухі дуб развіўся, сынок ажаніўся. Прыйшла мать да сына, сына не застала, малада нявестка горда адказала. У нас дзеці вялікі, няма што рабіць, ідзі да дачушкі і там будзеш жыць. В зялёным садочку сухі дуб развіўся, сухі дуб развіўся, сынок ажаніўся. В зялёным садочку сухі дуб развіўся, сухі дуб развіўся, сынок ажаніўся. Некалі гурт «Неруш» быў у ліку тых, каго вы жадалі бачыць і чуць літаральна кожны эфір. Вы галасавалі, мы падпарадкоўваліся вынікам. «Неруш» упрыгожваў хіт-парад штотыдзень. І вось сёння ён зноў з намі. Крамповое колесо, колесо, выше клена стояло, стояло, выше клена стояло, много дива видано, много дива видано, видано. И шли девки через двор, на их сукни як макцвет, як макцвет, стали сукни палати, а дуброва зяяти, а дуброва зяяти, зяяти. Стали девки гасити, гасити, цебрам воду носите, носите. Скольки у цебрах водицы, стольки у девчат правдицы, стольки у девчат правдицы, правдицы. Где плавала кладочка, кладочка, там стояла павочка, павочка. Кремповое колесо выше клена стояло, выше клена стояло, стояло. Сябры, у вашай прыязнасці да наступнай выканаўцы ніколькі не сумняваюся. Слухайце, галасуйце. Людміла Ісупава. Волочобники волочилися, волочилися, обмочилися. Яны шли, шли, кладочки клали, кладочки клали, мостки мастили, мостки мастили, переходили у богатый дом. Яны шли, шли. День добрый кому, кто в этом дому, ты спишь, ляжешь, добрый хозяин, с детками дробными, с молодой женой. Коли спишь, ляжешь, ну ты бог с тобой, с тобой. А не спишь, ляжешь, ты гукай со мной, а коли не спишь, погляди в окно. А что там на дворы, дворы деется, уся проява проявилася, уся проява проявилася, сама церковь. Кветкамі дробнымі з маладой жаной. Калі спіш, ляжеш, ну ды бахтавай. Упэўнены, не пакіне вас раўнадушнымі гісторыя, пра якую шчыра, шчымліва, пранікнённа арт-гурт «Багач» распавядае. Рыхтуйце гаджэты для галасавання. Полетел голуб, поле живица, поехал я с дому жениться. Прилетел голуб, поженившийся, приехал я оженившийся. Стрела мамочка с полдорожечки своего сынка солодким венцом, своего сынка солодким венцом, а невесточку ты закруточкой. Ой, дай, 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 ой, дай, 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 ой, дай, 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 ой, дай, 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 ой, дай, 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 ой, дай, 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 ой, дай, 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 ой, дай, дай, дай. Сын вина не пил, под коня вылил, а труточку пополам выпил, поховала сына перед церковкой, а невесточку поза церковкой. Адклалі ўсе справы, забыліся на клопаты і з хуткасцю гука накіраваліся на сустрэчу з найлепшай у свеце публікай. Гэта значыць з вамі, сябры. Артысты шоу «Алюр». Сустрэнем іх так, як толькі мы можам. Ой, мой миленький, дороженький, за что ж мяне ты покахал? За чорны бровы, за кары вочы, любая милая, дорога. За чорны бровы, за кары вочы, любая милая, дорога. Ой, мой миленький, дороженький, а где ж мы будем ночевать? Я под вербою, ты под другою, любая милая, дорога. Я под вербою, ты под другою, любая милая, дорога. Ой, мой миленький, дороженький, а что ж мы будем снедать? Я буду чай-чай, ты пробачай чай, любая милая, дорога. Я буду чай-чай, ты пробачай чай, любая милая, дорога. Як у вас, шаноўныя, з пачуццём рытму? Хаця што я такое пытаюся? Вядома ж, з пачуццём рытму у вас усё выдатна. Тады, калі ласка, пад'ём, пачынаем рухацца ў такт завадной мелодыі ў выкананні Тані Мэр. Ой, куме, куме, солодка гарэлка, да вып'ем, куме, яшчэ з панядзелка, да вып'ем, куме, яшчэ з панядзелка. Ой, куме, куме, то дай рублёў 40, да вып'ем, куме, яшчэ і ў аўторак, да вып'ем, куме, яшчэ і ў аўторак. Хто ведае наступную кампазіцыю, паслухае яе чарговы раз з задавальненнем. Хто пачуў упершыню, стане яе паклоннікам. Не верыце? Тады правяраем. Крысціна Святлічная і «Вішнёвы сад». Там салавейка шабятаў, дадому я прасілася, а ён мяне не адпускаў. Дадому я прасілася, а ён мяне не адпускаў. Казала я, мілы твая, зірні, зара ўжо узышла, прачнецца маманька моя, будзе пытаць, дзе была. Прачнецца маманька моя, будзе пытаць, дзе была. Вішнёвы сад так гарна цвіў, там салавейка шабятаў. Дадому я ішла адна, а ён другую праважаў. Ну што, не стаміліся сустракаць, прысядаць, не стаміліся ў далоні пляскаць? Не жадаеце крыху перадахнуць? Не? Я гэта ведала. Каму ж захочацца ад атрымання задавальнення адпачыць? Вядома ж, нікому. Таму сустракайце і вітайце Дзяніса Дзямідава. А сівы конь бяжыць, у яго бела грыва. Ой, спанаравілась мне тая дзеўчына. Не так та дзеўчына, як яе лічанька. Падай жа, дзеўчына, падай жа, дзеўчына, мне белу ручаньку. Пяшчотная, кранальная, галасістая, таленавітая. Вольга Гарнічар у хіт-параднай абойме. І я гэтаму вельмі рада. Ой, пойду я на долину, погляжу на ту калину. Долина широка, калина высока, аж до долу легнется. Долина широка, калина высока, аж до долу легнется. Як пад тою каліною стаяў хлопец з дзяўчыною. Дзяўчыначка плача, слёзкі проливае, сваю долю праклінае. Дзяўчыначка плача, слёзкі проливае, сваю долю праклінае. Каб я толькі тое знала, не ішла б замуж ды гуляла. У роднага бацькі, у роднай мамкі, як вішенька расцвітала. У роднага бацькі, у роднай мамкі, як вішенька расцвітала. Сябры, вы калі-небудзь чулі, каб дзяўчына валоў пасвіла? Я прызнаюся, ніколі. І таму была вельмі здзіўленая, калі пачула пра гэта. Дзе пачула, спытайцеся вы? Ды ў песні ў выкананні Аляксандра Сухарава. Паслухайце і вы, і не толькі як я здзіўляйцеся, але і свае галасы на выканаўцу аддавайце. Ой, пасвіла дзеўка валы на дуброве, валы пагубіла, сама заблудзіла. Прыбілася дзеўка да к бітай дарозе, да к бітай дарозе, да к белай бярозе. Да на той дарозе чорны ворон крача, чорны ворон крача, ён далёка бача. Ой, ты чорны ворон, ты сядзіш высока, ты сядзіш высока, ты бачыш далёка. Ой, пасвіла дзеўка валы на дуброве, валы пагубіла, сама заблудзіла. Прыбілася дзеўка да к бітай дарозе, да к бітай дарозе, да к белай бярозе. К битой дорозе, к белой березе, к битой дорозе, к белой березе. Ці не бачыў маіх валоў на дуброве? Ой, яшчэ ж ты бачыў майго бацьку дома. Валоў я не бачыў тваіх на дуброве. Ой, толькі ж я бачыў твайго бацьку ў доме. Таленавітая, прыгожая Яркая, вельмі цікавая артыстка зараз з'явіцца перад вашымі вачамі. Сябры, я нават не буду заклікаць вас галасаваць актыўна і заўзята. Вы без мяне гэта будзеце рабіць. І ведаеце чаму? Таму што спяваць будзе Алёна Ланская. Воленькам сивеньким, Тамарала дзяўчыначка волікам сивеньким. Ара, арала чорную зямельку, засіяла, запахала свае калапенькі, засіяла, запахала свае калапенькі. Ой, ха-ха, дзяўчынка, дзяўчына, у-ху-ху. Ліяны раслі, сталі паспяваць, пайшла тая дзяўчыначка калапенькі рваць, пайшла тая дзяўчыначка калапенькі рваць. Рвала яна, рвала, захацела сесці, мусіў казак да дзяўчынкі слончык прынесці, мусіў казак да дзяўчынкі слончык прынесці. Ой, ха-ха. Ну вось, 15 выканаўцаў сваё слово сказалі. Ваша задача галасаваць. 10 музыкаў па выніках вашага галасавання трапяць у асноўны спіс, а тых, хто набярэ найменшую колькасць вашых галасоў, вымушаны будуць хіт-парадны дом пакінуць. Нагадаю, падтрымаць удзельнікаў хіт-парада можна і трэба на сайце 3belarus.by. Спасылка на галасаванне ёсць у групе «Нацыянальны хіт-парад» УКантакце. Галасуйце, прапануйце, змагайцеся за сваіх. У нас на сёння ўсё, а для вас усё толькі пачынаецца. Да сустрэчы праз тыдзень!